Мы будем разом учиться размовлять на родной мове. Наши анёлы заўсёды з нами, и часто яны выкарыстоўваюць чые-нибудь вусны, каб сказать нам что-нибудь доброе. Анёл, ангел, застерагае и ратуе, оберегает и спасает. У кожнага з нас ёсць свой анёл. Ён застерагае и ратуе нас. Рэдка хто задумваецца, што адзін з анёлаў знаходзіцца зусім побач, і клічуць яго матуля. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.